Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Пэўна, вы ўжо прызвычаіліся, што перш чым прадставіць кожнага госця, мы зачытваем цытату сённяшняя гераіня нашай праграмы піша: «Чалавека заўсёды будзе заварожваць аўтограф, здзіўляць гісторыя тэкстаў, фотаздымкі. Архівы закліканы быць своеасаблівым мастом паміж эпохамі». Вось у гэтым пераканана моя сённяшняя суразмоўца, архівіст, філолог, дырэктар Беларускага дзяржаўнага архіва Музея літаратуры і мастацтва Ганна Запартыка. Вітаю, Ганна Вячеславовна. Добрый день. Ганна Запартыка, архівіст, філолог, дырэктар Беларускага дзяржаўнага архіва Музея літаратуры і мастацтва. Нарадзілася ў Валожынскім раёне Мінскай вобласці, скончыла філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Амаль 25 гадоў кіруе Беларускім дзяржаўным архівам Музеем літаратуры і мастацтва, выкладае на гістарычным факультэце БДУ. Ганна Запартыка – укладальнік, аўтар прадмоў і каментарыяў да многіх навукова-папулярных мастацкіх выданняў. Апублікавала больш за 170 гістарычных нарысаў, артыкулаў па архівазнаўстве, гісторыі асабістых архіваў беларускіх класікаў. Выявіла шэраг літаратурных помнікаў 19 стагоддзя, займалася даследаваннем гісторыі Віцебскай мастацкай школы, узнагароджана медалём Францыска Скарыны. Вось, Ганна Вячеславовна, ваша біяграфія сведчыць пра вельмі цікавую вашу дзейнасць, вельмі цікавую вашу работу. І ўвогуле, можа быць, многія не ўяўляюць, што такое архіў, музей. І вось тое, што у вас у фондзе больш за 100 тысяч адзінак захоўвання. І гэта, напэўна, вось цэлы скарб, які гаворыць пра нашу літаратуру, пра постаці, якія звязаны з нашай літаратурай, увогуле з нашай культурай. На сённяшні дзень гэта ўжо і не 100 тысяч, а каля 150 тысяч адзінак захоўвання. Гэта звыш 500 фондаў, асабістых фондаў дзеячаў літаратуры і мастацтва, і фондаў нашых культурных і літаратурна-мастацкіх устаноў. Аб'ём вельмі вялікі, скарбы вельмі багатыя, і сапраўды гэта мост, не масток нават, а мост паміж эпохамі развіцця літаратуры і культуры, паміж гістарычнымі эпохамі. І гэта тое, чым павінен ганарыцца кожны з нас, не толькі той, хто працуе ў архіве непасрэдна. Тое, што мы захоўваем, гэта амаль 90% фонды асабістага паходжання. Вось кожны можа падумаць, успомніць, што ў яго дома захоўваецца ва ўласным архіве. І кожны павінен пра гэта дбаць і ў сваёй сям'і зберагаць, і перадаваць таксама з пакалення ў пакаленне, ствараць як бы такую фонд свайго роду гістарычны. А ў архіве Музея літаратуры і мастацтва захоўваюцца дакументы дзеячаў літаратуры і мастацтва, пісьменнікаў, нашых легендарных класікаў. Гэта і збор сям'і Максіма Богдановича, хоць там і няма такіх дакументаў збораў самога ўласнага Максіма, але гэта дакументы яго братоў, сясцёр, яго сям'і, і у тым ліку і музейныя рэчы. І нягледзячы на тое, што у нас ёсць у Беларусі не адзін нават музей Максіма Богдановича, ёсць яшчэ і архіўны фонд, з якога можна карыстаць і асабістыя рэчы этой сям'і, і дакументы для арганізацыі выставак, даследаванняў, публікацый і так далее. То есть вы свае матэрыялы можаце яшчэ перадаваць на часовы паказ, на часовае ўтрыманне ў музеі? У нас захоўваюцца зборы Янкі Купалы і Якуба Коласа. Прытым там захоўваецца многа арыгінальных дакументаў. Гэта і іх лісты, і іх фатаграфіі, іх рукапісы, аўтографы. Зноў жа, нягледзячы на тое, што мы маем два такіх шыкоўных музеі ў Беларусі: мемарыяльны музей Коласа і літаратурны музей Янкі Купалы. Яны і зараз працягваюць гэтыя фонды папаўняцца за кошт тых матэрыялаў, якія ўзнікаюць у сувязі з юбілеямі. А ўвогуле у архіве музея захоўваюцца фонды, асабістыя фонды, вельмі значныя па аб'ёму, угрунтаваныя агромністай колькасцю дакументаў. Гэта і фонды
пісьменнікаў 20-30-х гадоў. Владимира Дубоўкі, Язэпа Пушчы, Міхася Чарота, Адама Бабарэкі. Увогуле фонд Адама Бабарэкі сярод іх самы аб'ёмны. Там ёсць усё. Дакументы, звязаныя з маладняком, і з узвышшам, і яго асабістыя рукапісы, агромністая колькасць фатаграфій, і жыццё яго сям'і, і жыццё ў высылцы. Былі людзі, якія нават пад пагрозай выгодам асабістаму здароўю, асабістаму жыццю захоўвалі гэта. Найперш за ўсё гэта сем'і. Сям'я Адама Бабарэкі, сям'я Максіма Гарэцкага, тут варта таксама ўспомніць, захавала ўсё да апошняга лісточка. Гэтыя дакументы вандравалі з іх жонкамі, а пасля ўжо і ўдовамі у высылках, пераезды ў Маскву, там у Ленінград у свой час сям'я Максіма Гарэцкага пераехала. І гэта ўсё не растрачана, гэта ўсё унутры сям'і вывучалася нават. Ганна Вячеславовна, вот гэтыя дакументы, унікальныя многія дакументы, там тыя людзі, якія здаюць гэтыя дакументы, яны ставяць нейкія умовы, што можна чытаць, што нельга чытаць? Яны маюць права на гэта, абавязкова. Законам у нас прадугледжана, законам аб архіўнай справе і справаводстве. Яны маюць права і закрыць пэўную частку дакументаў, альбо нейкую інфармацыю дакладную, якая тычыцца асабістага жыцця. І нават архівісты маюць такое права. Калі раптам па нейкіх прычынах сам уласнік дакументаў не абнаружыў такой інфармацыі. Так што гэта ўсё аберагаецца. У час вашай працы сапраўды, так вот я гаварыў, што вы вынайшлі нейкія новыя факты, новыя дакументы. Вот кім вы канкрэтна займаліся з вот гэтых постацяў, іх спадчыны? Па-перша, вось тут ёсць зборнічак «Паўлюк Трус». Перш чым выйшла гэта кніжка, за падрыхтоўку якой я ўзялася, недзе напрыканцы 90-х гадоў, і быў сабраны яго архіў. Гэта сапраўды дакументы, раскіданыя па розных крыніцах, яны былі ў розных уласнікаў, але яны належалі яму асабіста. І ён быў у нас сфарміраваны як асабісты фонд, але дакументы паступілі з розных крыніц. Гэта і рукапісы яго, аўтографы, яго фатаграфіі, яго перапіска. Частка дакументаў Паўлюка Труса і рукапісы сюды ўвайшлі некаторыя, захоўвалася ў фондзе Лукі Бэнды. Гэтыя дакументы былі прывезены з Ленінграда ў свой час, яшчэ на пачатку 70-х гадоў. І частка гэтага архіва, гэта, уласна, архіў Бэнды, а частка архіва, это яго збор, так званая калекцыя. Калекцыя рукапісаў, і сярод гэтых рукапісаў у яго калекцыі былі і рукапісы Паўлюка Труса, у тым ліку і яго асабістая перапіска нават. Бэнда быў укладальнікам яго першага пасмяротнага зборніка. І, натуральна, займаўся пошукам дакументаў, вёў перапіску з сям'ёй, меў зносіны з бацькам Паўлюка Труса, і дакументы такім чынам у яго адклаліся. Якраз тыя, якія не ўвайшлі ў тое першае пасмяротнае выданне Паўлюка Труса. Такім чынам быў сабраны невялічкі фонд, і ў выніку прапанавана зрабіць такі зборнік з боку Кастуся Алексеевича Цвіркі. У беларускім кнігазборы зборнік быў падрыхтаваны. Той час, які дадзены на нашу перадачу, немагчыма расказаць пра ўсе каштоўныя факты, пра ўсе каштоўныя матэрыялы. І, канешне, адзінае толькі скажу, што, канешне, вы вельмі багаты чалавек, і вашы супрацоўнікі вельмі багатыя людзі, таму што яны маюць магчымасць знаёміцца з жыццём, з прыватным жыццём, унутраным жыццём людзей, якія з'яўляюцца узорамі для нас, якія з'яўляюцца класікамі нашай літаратуры. А на завяршэнне нашай гутаркі сёння я хачу задаць вам пытанне, якія мы рыхтуем для ўсіх гасцей нашай праграмы. Гэта наша апытанка такая. Беларусь гэта, працягніце, калі ласка, Беларусь гэта. Беларусь – гэта радзіма. Мае тата і мама, мае
дети, моя семья, моя вёсачка, где я народилась, моя ратамка, где я живу. Беларусь – это нечто для меня светлое, чистое и вельмі справядлівае. Дзякуй. А якія культурныя з'явы будуць запатрабаваныя, скажам, беларусамі праз 100 гадоў? А может, тое ж самае, што і зараз. Вось, духовна чалавек павінен развівацца, падтрымліваць духоўнасць, а значыць, будуць архівы і выставы, будуць рыхтавацца выданні, будуць музеі і будуць экспазіцыі, будуць бібліятэкі і будзе многа-многа чытачоў, і кнігу чалавек не павінен выпусціць з рук, нягледзячы на тое, што сёння ёсць такія магчымасці тэхнічныя, зусім іншыя. Дзякуй. Вот калі б раптам была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца? Ну, я б хацела з усімі сустрэцца, з кім мела справу ў сваёй працы архіўнай. Я б хацела пагаварыць і з Адамам Бабарэкам, і з Язэпам Пушчам, з Владзімірам Дубоўкам, і з Пятром Глебкам, і з Янкам Купалам, і з Якубам Коласам. А ведаеце, многія з іх мне проста сняцца. Калі я працую над нейкай публікацыяй, альбо вось такім выданнем, альбо проста так, без дай прычыны. Возьме да і прысніцца мне Якуб Колас у метро, мяне чакае. І гэта і дзіўна, і не дзіўна. Я б з імі з усімі хацела сустрэцца. Што ж, дзякуй. А назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. Я думаю, што варта прачытаць «Новую зямлю» Якуба Коласа. Ведаць вершы на памяць нават Янкі Купалы. Ну, а з сучасных, можа, «Людзі на балоце» Івана Мележа. А што вы зараз чытаеце? Я зараз чытаю перапіску Міхася Забейды Суміцка, якую рыхтую да выдання. Думаю, што ў хуткім часе гэты зборнік выйдзе. Толькі што адклала ў бок зборнік, прысвечаны Эпімаху Шупілу, які сама і падрыхтавала. Перачытвала некалькі разоў, на вялікі жаль, ён да гэтай пары не выдадзены, ну і не ведаю, калі ён выйдзе ўвогуле. Вось я недавно прачытала вось успаміны, якія выйшлі ў серыі беларускай мемуарнай бібліятэкі Ціхановіча мастака. Вельмі цікавая эпоха, у якой ён жыў. Дарэчы, яна многія падказала мне моманты, адказала на многія пытанні гэтая кніга, звязаная не толькі з мастацтвам, а з літаратурай таксама. Чытаю газеты нашай, літаратуру і мастацтва. Чытаеце шмат. Чытаю шмат, так. І такое традыцыйнае пытанне, заключнае у гэтае пытанце, што для вас беларуская мова? Беларуская мова для мяне гэта ўсё. Я вельмі перажываю за яе стан, за адносіны да яе. Для мяне гэта вельмі балюча. Калі я чую нешта такое, ну, непрыхаваную нейкую абразу часам, здзіўленне, калі нават ты там гаворыш, задаеш пытанне ці просіш паказаць у краме нейкую рэч, і на цябе адкрываюць вялікія вочы, як быццам бы бачаць невядомую нейкую істоту. Я думаю, што і спадзяюся, што і нават назіраю, што ўсё мяняецца, што мова наша, яна жывучая вельмі. Мова для мяне гэта тая аснова, на якой трымаецца і павінна трымацца ўсё нацыянальнае. Што ж, дзякуй, Ганна Вячеславовна, дзякуй за цікавую гутарку. Я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была Ганна Вячеславовна Запартыка, даследчыца, літаратуразнаўца, дырэктар Дзяржаўнага архіва музея Рэспублікі Беларусь. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.